Я думаю, што гэтае пытанне, спадар Гусак, калі ласка. Я начну немного с истории по топливно-энергетическому кризису, в который мы попали. Вы знаете, что у нас рынок на топливо монопольный, и он полностью принадлежит России. Товарообмен у нас по клирингу шел с Россией. Мы получали у России нефть, газ, туда отправляли мясо, трактора, калийные соли, холодильники, телевизоры и так далее. Во что обходилась нам вот эта торговля клирингом? Мы у России приобретали нефть, скажем, за мясо. И товарообмен шел такой. За тонну мяса мы отдавали России 130 килограмм, то есть за тонну нефти мы отдавали России 130 килограмм мяса. На международном рынке эквивалент цены одной тонны нефти 25 килограмм мяса. То есть мы переплачивали России за одну тонну нефти 5 мировых цен практически. Поэтому сегодня у нас сложилась ситуация, когда внутренняя задолженность предприятий сельского хозяйства составила почти 8 триллионов рублей на нашей энергетике. Какие мы видим выходы в этом? Ну, во-первых, невозможно строить рыночные отношения на условиях монопольности кого-то в вопросах поставки. С точки зрения защиты экономики любого государства принимаются законы, которые позволяют лишь 30% того или другого вида топлива получать этому государству. Дзякую, Станіслаў. Я прашу, спадар Заблоцкі, дапоўніць гэтае пытанне, дакладна па пунктах. Так. Я хацеў бы дадаць тое, што перш за ўсё трэба праводзіць адпаведную тарыфную палітыку. Дзяржава яе павінна мець. Тое, што сёння робіцца, это дрэнна арыентуе і вытворцаў, і спажыўцоў. І таму пачынаць трэба з эканамічных метадаў, з тарыфнай палітыкі. Акрамя таго, мы прапануем вырашыць пытанне энергетычнай праграмы, это будова энергетычных моцнасцей, і яшчэ, ну, я лічу, што трэба адпаведна тое, што вы казалі, ліквідаваць манапалізм у пастаўках. Я павінен дадаць, шаноўныя тэлеслухачы, што калі нармальна паставіць справу, мы маглі б добра жыць за кошт нашых нафтаперагонных заводаў. Іх трэба мадэрнізаваць. Цяпер яны састарэлі. Гэта першае. Па-другое, на утрыманне расійскай арміі мы кожны год выдаткоўваем 1 мільярд 900 мільёнаў даляраў і губляем на транзіце 1 мільярд, прабачце, 300 мільёнаў даляраў. Это больш 3 мільёнаў рублей. Мільярдаў, так. Прабачце, больш 3 мільярдаў даляраў. Давайте падзелім гэтыя 3 мільярды даляраў на цану одной тоны нафты. 35 мільён тонаў нафты нам забяспечана. Акрамя таго, мы будзем будаваць балтыйска-чарнаморскі нафтавы калектар. Яго пачалі ўжо будаваць. Праектныя работы пачалі Украіна і Літва. Прыступае Латвія. Яго будаўніцтва 1,5 года. Каб пачалі б раней, мы б яго ўжо мелі. Акрамя таго, гэта 380, так, Станіслаў, 380 мільёнаў даляраў, каб яго пусціць у ход. Гэта выдатная ідэя, Станіслаў Гусак з'яўляецца аўтарам гэтай ідэі. І гэта ў значнай ступені палепшыць гэтае пытанне. Акрамя таго, трэба улічыць, што 72% нафты ў Расіі зараз распараджаюцца камерцыйныя структуры. Такім чынам, мы павінны гандляваць. І нам будзе выгадна гандляваць нафтай з тымі краінамі і з тымі пастаўшчыкамі, дзе нафта больш танная. І цяпер складаецца сітуацыя, што больш танная нафта на Роттердамскай біржы ў Саудаўскай Аравіі, чым у Расіі. Такім чынам, вось гэты калектар дасць магчымасць збалансаваць гэты гандаль. Калі моя калегі хочуць што добавить, я прашу, хто? Станіслаў, калі ласка. Я хотел бы, чтобы показали карту. Покажите, пожалуйста, карту. Вот толстой красной линией обозначена часть коллектора, которая уже сегодня существует. Это действующие нефтепроводы, которые связывают Вентспилс с Новополоцком, и дальше вот идет эта магистраль на юго-восток Беларуси. И также с юга существуют уже действующие нефтепроводы от Одессы до Кременчуга. Пунктиром на карте обозначена часть магистрали, которую необходимо проложить от Кременчуга и вот на север Украины. Там опять пошла жирная красная линия, это действующий нефтепровод. И дальше она соединяется еще с одной частью нефтепровода, также пунктирной линии, между Гомелем и Костюковичами. По территории Белоруссии всего лишь 70 километров надо проложить этой линии для того, чтобы задействовать весь коллектор. Спасибо. Станислав, дякую. Я прошу выказаться по этому поводу специалиста по нафте и золоту, коллегу Москвича, калі ласка. Ну, в целом я должен подчеркнуть, что ни одно государство не в состоянии обеспечить само себя собственными ресурсами. Как правило, это ресурсы в большей или меньшей степени покупаются. Ну, взять хотя бы, в пример, высокоразвитые капиталистические страны, взять ту же Японию. Почти 100% ресурсов сырья завозятся с других стран. И поэтому вот Беларуси не надо бояться импорта нефти, импорта энергоносителей, импорта других, так сказать, необходимых для промышленности сырья. Здесь я должен подчеркнуть, что Беларусь сама располагает двумя относительно крупными месторождениями железа. Общие запасы это железнорудных месторождений превышает 500 миллионов тонн. Если вы прикинете на потребность Беларуси, то вот разработка таких месторождений будет достаточно для стопроцентного обеспечения промышленности Беларуси металлом на протяжении десятков лет. Кроме этого, белорусские недра располагают целым рядом богатых месторождений. Взять хотя бы калийные соли, каменные соли, так называемые жидкие руды с полиметаллическим содержанием. Есть целый ряд месторождений, разведанных, но не разрабатываемых. Это редкие металлы. По стоимости они намного превышают золото. Что касается самого золота, то я вам официально заявляю, что Беларусь в самое ближайшее время станет одной из золотодобывающих стран в Европе и вот на нашей территории, где будет обеспечиваться валютная часть вот нашей экономической программы. Дякую, коллега Виталий. Я только хочу сказать телеглядачам, что Виталий Москвич узначальвае группу, якая распрацавала у Беларуси новую технологию здабычы золота. І гэтая тэхналогія ўжо 2 гады прымяняецца, і першае золата на Беларусі ўжо здабыта. Пытанне валютного запаса гэта пытанне часу. Коллега Гарэцкі, я хотел бы добавить трошку. Разумееце, у нас мы не настолько бедныя, як лічылась до гэтага часу. У нас ёсць не толькі тыя карысныя выкапні, аб которых казаў тут Віталій Андреевич, ёсць і іншыя. Это і фасфарыты, цеаліты, вугалле, гарючыя сланцы і гэтак далей. Але я хотел подкреслить, что, конечно, самое главное это самое нормальное природокористание. И вот уже зараз мы могли б не толькі самі карыстацца гэтымі карыснымі выкапнямі, але і вывозіць, гандляваць такімі, напрыклад, мінеральнымі ресурсамі, не толькі калійнымі солі, але каменнымі, это харчовыя солі. Чым мы яе столькі маем, што можам накарміць паўсвета. Дзякую, калега Гарэцкі. Мы не толькі можам, а мы будзем гэта рабіць. Да, безумоўна. Таму што мы не дазволім, каб нашымі нетрамі распараджалася мафія і распараджаліся розныя дзельцы уж на шкоду нашаму народу. Заканадаўства падрыхтована, дакладней праектнае заканадаўства. Калега Москвич з'яўляецца адным з распрацоўшчыкам закона аб недрах. У апазіцыі гэты закон ёсць. Павінен сказаць, што апазіцыя распрацавала ўжо каля 40 законапраектаў, не кажучы пра канцэпцыі і так далей. Нам засталося мала часу. Шаноўны Вінцук, калі ёсць яшчэ пытанні, калі ласка. Мноства вельмі цікавых пытанняў пра міліцыю і армію, пра спорт і адукацыю. Але мне здаецца, што варта, відаць, было б завяршыць нашу размову адным вельмі важным пытаннем. Спадар Анціпчык, Магілёў, дзе гарантыі таго, што ваша каманда і вы, пасля таго, як станеце прэзідэнтам, здзейсніце тое, аб чым цяпер гаворыць? Я павінен сказаць вельмі коротка, таму што мала часу. Але пытанне гэта сапраўды, дзякую, спадар Анціпчык, яно нам выгадна. І добра, што вы яго задалі, таму што толькі Народны фронт такімі гарантыямі валодае. Я назову некалькі гарантый. Першае. Гэта правільны навуковы прагноз. Успомніце, усё, што гаварыў Народны фронт 3-4 гады назад аб тым, да чаго прывядзе палітыка гэтага Саўміна і гэтага Вярхоўнага Савета. Гэта і карупцыя, гэта і інфляцыя, гэта разбалансаванне цэн, гэта спыненне вытворчасці. Аб усім было сказана, усё так сталася. Гэта гаворыць аб тым, што Народны фронт валодае навуковым прагнозам. У дзяржаўнай дзейнасці гэта вельмі важная. Калі дзяржаўны дзеяч не можа прадугледзець, што будзе з яго планаў, не трэба займацца дзяржаўнай палітыкай. Такім чынам, гэта факт. Гарантыя ёсць. Другая гарантыя. Па нашых канцэпцыях, распрацаваных 3 гады, 4 гады назад, фактычна правяла рэформы Эстонія, асабліва ў фінанса-крэдытнай сферы. Гэта амаль адзін да аднаго праграмы Беларускага народнага фронта. Вынік у Эстоніі выдатны. З гэтага года пачаўся прырост вытворчасці, інфляцыя спынена ў 92-м годзе, таварны рынок насычаны і гэтак далей. Значыць, гэта праверка практыкай. Такім чынам, гэта гарантыя, што нашыя праграмы гэта не мыльныя бурбалкі. І трэцяя гарантыя гэта тое, што Народны фронт валодае вялікай групай спецыялістаў сусветнага класа. І што самае важнае, гэтыя спецыялісты ніколі не працавалі ў гэтай карумпіраванай сістэме. Яны не навучаны красці, яны не звязаны з карупцыяй. Гэта сумленныя людзі, якія сваё здароўе, як спадар Нікічанкі, гатовы былі пакласці на алтар бацькаўшчыны і нідзе пра гэта не казалі. Я ўпершыню сёння ў тэлеэфір расказаў аб тым, што спадар Нікіченка прайшоў вось эту ўсю зону і што вакол яго паміраюць людзі. Нам патрэбна чацвёртая гарантыя. І гэтую чацвёртую гарантыю мы можам толькі здабыць разам з вамі. Гэта давер народа. Мы разумеем, што гэта, двухбаковы працэс. Але са свайго боку мы можам толькі зрабіць заяву, што мы, вся наша каманда, зробіць дэкларацыі аб сваіх даходах. Акрамя таго, я гарантую, што як толькі будзе заўважана ў сферы дзяржаўнай дзейнасці, у сферы апарата сувязь з карупцыяй, гэтыя людзі будуць адразу уволены і справа будзе перададзена ў суд. Закон будзе выконвацца. З карупцыяй будуць ісці самыя жорсткія меры. Вось гэта я, як прэтэндэнт на пасаду прэзідэнта, гарантую. І я ўпэўнены ў сваёй камандзе аб тым, што такія дэкларацыі будуць зроблены і што такая палітыка будзе падтрымлівацца. Дзякую усім. Перад вамі выступалі кандыдат у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь Зянон Станіславович Пазняк і яго давераныя асобы. Нагадаю, што яшчэ раз з Зяноном Станіславовичам вы зможаце сустрэцца на тэлебачанні заўтра ў 19 гадзін. Ну а сёння мы з вамі развітваемся. Усяго добрага.